У гомельскім філіяле Веткаўскага музею ёсць магчымасць паглядзець тым часам на горад 90 гадоў таму. Незвычайную выставу «Гомель 1929» наведаў Олег Рудавусаў. 2 гады таму гісторык і краязнаўца Яўген Малікаў набыў старую калекцыю фотаздымкаў «Фотапар». Адмысловыя парныя здымкі, папулярныя ў міжваеннай Беларусі, рабіліся з 2 апаратаў, скіраваных на адзін аб'ект. Гэтак атрымліваўся эфект стэрэапрагляду, свайго роду 3D-тэхналогіі 20-х гадоў. Але самае цікавае – гэта змест набытай гісторыкам калекцыі. Гэта магчымасць нам з 21 стагоддзя зазірнуць на 90 год таму і ўбачыць горад, жыццё гараджан вачамі саміх гараджан. Усе 45 фотаздымкаў пра адну сям'ю. Будні, святы, кола сваякоў, адпачынак і хатняя жывёла ледзь не 100 гадоў таму. Вандроўка ў часе з трапляннем да вельмі канкрэтных людзей. Цікава, што гэта менавіта 1929 год, час перад такімі вельмі трагічнымі падзеямі ў нашай гісторыі. Даволі рэдкія фотаздымкі міжваеннага перыяда і парка, і палаца. Дарэчы, бачна, што ён ужо не мае такого дагледжанага стану, таму што ўжо няма гаспадыні палаца. Фотавыставу дапаўняюць аўтэнтычныя рэчы з эпохі, з фондаў музею, каб сувязь паміж намі і тымі, хто быў некалькі пакаленняў раней, стала больш адчувальная. А на здымках клімат міжваенных часоў, лагодны, шчаслівы, літаральна за імгнення да калектывізацыі, рэпрэсіяў ды іншых жахаў наступных дзесяцігоддзяў, якія незваротна змянілі лёс не толькі герояў здымкаў, але і ўсёй краіны. Олег Рудавусаў, Белсат.